1891 годзе у Мінску нарадзіўся паэт Максім Богданович. Ён пражыў усяго 25 гадоў, з якіх толькі 5 у роднай Беларусі. Цягам усяго свайго кароткага веку паэт рашуча адстойваў свае погляды на жыццё, права на каханне і быць каханым. Хвароба на туберкулёз, сухоты зрабіла гэтае змаганне драматычным і бескампрамісным. З-за гэтай хваробы пайшоў з жыцця Антон Чэхаў, якому было 44. Фрэдэрык Шопен памёр у сваёй парыжскай кватэры, калі яму споўнілася 39. Максім Богданович сышоў з жыцця ў адзіноце, у чужой кватэры, вокны якой выходзілі на сінюю бухту Ялты. На крэсле ля самага ложка паэта быў знойдзены верш «Перадсмяротнае прызнанне». «Я умираю у белым доме ля сіней бухты. Я не самотны, я кнігу маю з друкарні пана Марціна Кухты». Я не перашкаджаў сваім дзецям быць, чым яны хочуць, хоць па сутнасці ніколі не быў задаволены тым, хто яны ёсць. Вы чулі? Ганна Рафаілаўна выходзіць замуж за Яна. Шлюб прызначаны на заўтра. Карціна беларускага адраджэння была даволі бязрадаснай. Чаму вы мяне пазбягаеце? Адзінай прыжыццёвай кнігай паэта быў зборнік вершаў «Вянок», што выйшаў у свет з віленскай друкарні Марціна Кухты ў 1914 годзе. Богданович усяго было блізу 20 гадоў, калі ён сабраў гэтыя творы. Відаць, таму ён не расставаўся з кнігаю, вычытваў яе і на палях пакідаў бясконцыя заўвагі і праўкі. Богдановичы жылі ў Ніжнім Новгарадзе да 1908 года. Падчас вучобы ў мужчынскай гімназіі Максім пазнаёміўся з газетамі «Наша доля» і «Наша ніва», што яму выпісвала ягоная хросная Ольга Эпіфанаўна Сёмава. Тамсама у далечыні ад радзімы паэт захапіўся сваім родным беларускім словам, якое даводзілася часта чуць ад цёткі Магдалены, выдатнай спявачкі беларускіх песень. Біёграфы адзначаюць, што ў горадзе на Волзе ідэя нацыянальнага адраджэння бацькаўшчыны становіцца мэтай і сэнсам жыцця беларускага паэта. Гэта засталося таямніцай для яго бацькі і, відаць, толькі ўжо напрыканцы жыцця Максіма, а можа нават і пасля яго смерці, бацька зразумеў, якой маштабнаю асобаю быў ягоны сын Максім. Калі выдаваўся першы збор твораў Максіма Богдановича, было ясна і бачна, што Максім Богданович – гэта зорная постаць у нашай літаратуры. Таму, канешне, для бацькі гэта было, можа быць, і позняе такое адкрыццё. Ірына Богданович працуе на кафедры гісторыі беларускай літаратуры БДУ, даследуе традыцыі і авангардныя тэндэнцыі беларускай паэзіі канца 19-га, першай трэці 20-га стагоддзяў. Мы запрасілі яе на размову паспрабаваць разабрацца ў такой складанай і надзвычай цікавай тэме, як каханне в жыцці і творчасці Максіма Богдановича. Што натхніла паэта да напісання вершаў пра Мадонну, якая ёсць увасабленнем жаночай прыгажосці.
гэтых вершах мы сустракаемся з тым вобразам высокага ідэалу каханай жанчыны, які стварыў Максім. У адным абліку зліліся рысы дзяўчыны і маці. І вось гэтым, конечно, алюзіі гэтага вобразу ўводзяць нас у біблейскую хрысціянскую традыцыю да Багародзіцы, да Дзевы Марыі. Вось, і так яны і гучаць у гэтых вершах Максіма Богдановича. Вот такімі вачыма ён глядзіць на жанчыну. Яна для яго ўвасабляе вось гэта велічнае, ідэальнае аблічча. А можа, не краса была ў дзяўчынцы той, дзяўчынцы ўпэцканай і хілай, і худой, а штось вышэйшае, што Рафаэль вялікі стараўся выявіць праз маці Божай лікі. Даследчыкі даўно звярнулі ўвагу, што многія вобразы ў паэтычнай творчасці Богдановича навеяныя канкрэтнымі падзеямі. Паэт рана застаўся без маці. Яна памерла ў горадні ў 1896 годзе. Другая жонка Адама Ягоровича, Александра Паўлаўна Волжына, памерла праз 2 дні, як нарадзіла маленькага Шурыка. Слава тым, хто сілу мае, смерць, не дрогнуўшы, спаткаць, хто ў мучэннях памірае, каб жыццё дзіцёнку даць. У сям'ю Богдановичаў прыйшла трэцяя жанчына, родная сястра маці паэта Александра Панасаўна. Хлопчык ніколі не называў яе мамай, а толькі цёцяй Шурай, ці проста цёцяй. Апошні раздзел зборніка вершаў «Вянок» Богданович назваў «Мадонны». Ён складаецца з 2 твораў «У вёсцы» і вершаванага апавядання «Вераніка». Біёграфы задаліся пытаннем: Вераніка – выдумка паэта або рэальная асоба, якую аднойчы сустрэў Богданович? Яна – выдумка маёй галавы. Гэты загадкавы эпіграф да паэмы «Вераніка» дзесяцігоддзямі не даваў спакою даследчыкам біяграфіі і творчасці Максіма Богдановича. У адзін час лічылі, што Вераніка – гэта ўсяго толькі вобраз дзяўчыны, які стварыў паэт. Аднак трэба думаць, што за літаратурнай гераіняй стаяла канкрэтная асоба. Гэту дзяўчыну спрабавалі адшукаць у колішнім фальварку пана Лычкоўскага у Ракуцёўшчыне, дзе Богданович правёў каля 2 летніх месяцаў у 1911 годзе. Гэты час аказаўся надзвычай плённым у творчасці паэта. Тут нарадзіліся вершы, што ўвайшлі ў ягоны зборнік «Вянок», а таксама паэма «У гонар кахання Вераніка». У Ракуцёўшчыну Максім Богданович паехаў па прапанове рэдакцыі газета «Наша Ніва». Тут паэт змог набрацца сілу, бліжэй пазнаёміцца з вёскай, пачуць жывую беларускую гаворку. І
вось это першае спатканне на 20-м годзе жыцця па запрашэнню братоў Івана і Антона Луцкевіча на пачатку Вільні, там пабыў толькі 2 дзянёчкі ўсяго. І потым хлопцы яго прывезлі да свайго роднага дзядзькі ў Ракуцёўшчыну, да Вацлава Лычкоўскага. І на гэтай сядзібе амаль 2 месяцы ён правёў. І ўсё яго ўражвала. Ён слухаў гаворку, мясцовую, жывую беларускую мову. Ён падмячаў кожную фактурную рысу побыту, адзення, характару землякоў. Вось, цэлую гаму пачуццяў і асалоды ён тут адчуў. Два месяцы праляцелі як адзін дзень. Паездка на радзіму сапраўды вярнула паэту сілаў і аптымізму. Ішоў 3-й год, як Богданович хварэў на сухоты, вірус якога ён падхапіў у Яраслаўлі. Адзін з даследчыкаў біяграфіі паэта, Алесь Бачыла, адмыслова наведаў Ракуцёўшчыну з мэтай адшукаць дзяўчыну, якая магла быць прататыпам гераіні твора Богдановича Вераніка. Я ў сад пайшоў, усё глуха, дзіка, усё травою зарасло. Няма таго, што раньш было, і толькі надпіс «Вераніка» на ліпе ўрэзаны ў кары, казаў вачам аб той пары. Як і варта было чакаць, мясцовыя жыхары не памяталі, каб у фальварку была паненка з імем Вераніка. У пана Лычкоўска не было дзяцей, апроч прыслугі тут жыла пляменніца гаспадара. Яна была сціплай, добрай, такой цярплівай жанчынай, і была яго дарацца, ён з ёю згадваў, ёй чытаў, ён ці так. Кожнае слоўце, калі мучылі яго якісь сумненні, ён звяртаўся да яе і дапамагала. Забаўлянка тут была яшчэ і Янінка, дачка Эміліі, і Максім Богданович, у якого ніколі не было сям'і, не было дзяцей. Ён пісаў: больш за ўсё на свеце жадаю я, каб у мяне быў свой дзіцёнак, маленькая дачушка, немаўляшка Аня Максімаўна, такая прыгожанькая, цёпленькая, мокранькая, з чорнымі валосікамі і броўкамі, з цёмна-карымі вочкамі, а ручкі як перацягнутыя ніткамі, зусім такая, як вы. Падзеі, апісаныя ў творы Вераніка, па часе ахопліваюць значны перыяд. Яны вымяраюцца гадамі. Пасля доўгіх пошукаў даследчыкам ўсё ж удалося знайсці дзяўчыну, якая не толькі стала правобразам Веранікі, але і стала першым каханнем паэта, шчырым і светлым, поўным захаплення і надзей. Накрыла ясны твар дзявочы, задумы сумная імгла. На плечы ручка мне лягла, спагадліва зірнулі вочы. І даляцеў к маім вушам ласкавы шэпт: мо больно вам? Не, зорка, мне было не больно, бо бачыла адно душа, як ты свяжа і хараша, як рада ты жыццю нявольна. А паэзіі Максіма Богдановича немагчыма размаўляць. Патрэбна чытаць бясконца яго вершы. Я неяк для сябе адкрыла, з яшчэ школьных часоў я мела цікавасць да яго паэзіі, а так шырока адкрыла яго для сябе зараз. І я нават сама маладзею душой. Я настолькі адчуваю яго паэзію, што нейкае зліццё з маёй душой жывой. І я хочу сказаць, што ў кожным вершы ёсць душа. Яно такое адчувальнае ўсё. Кожнае слово, яно не проста рыфма, а я чую і музыку, я чую інтанацыі, я нават я ўяўляю яго голас.
Калі ласка, вядзіце, дзе мы зараз знаходзімся? Мы знаходзімся ў домку арандатара, Так. дамок, у якім і жыў Максім Богданович. Больш таго, за гэтым сталом ён пісаў свае творы, рабіў пераклады французскіх аўтараў Верлена, Бадлера, Флабера. Вёску Ракуцёўшчына, у якой адпачываў Максім Богданович, прыхільнікі ягонай творчасці пераўтварылі ў вялікую фестывальную пляцоўку. Улетку тут праходзіць свята паэзіі і песні, збіраецца багата гасцей. Мы завіталі сюды ў лютыя маразы і з прыемнасцю адзначылі, што зімой ракуцёўскія мясціны такія ж прывабныя і маляўнічыя, як і ўлетку. На жаль, аўтэнтычны фальварак Клычкоўскага не захаваўся. Дамы гаспадара і арандатара былі адноўленыя ўжо ў наш час. Шароўная. Ова. Вялікая салодай. Дзяўчыну закахаўся Максім Богданович тут. Якое шчасце было ў той дзяўчыны. Вядома. Уяўляеце? Але і драматычна было каханне. Так. А якія звалі? Няхай будзе Вераніка. Вераніка пытае, што ў Яраслаўлі. А тут была другая Вераніка. І вось не хочацца пакідаць загадкі. Усё трэба даведацца, усё трэба разведаць. Я лічу, што хаця бы імя яны маюць на тое права, каб імя засталося для гісторыі. Ну, значыць, яшчэ даследчыкам працы. Гэтай асобай была Ганна Рафаілаўна Какуева, і жыла яна ў Яраслаўлі. Пачатак кахання прыпадае на апошнія гімназічныя гады Богдановича. Браты Ані Какуевай, Рафаіл і Мікалай былі сябрамі-гімназістамі Максіма. У дружнай сям'і Какуевых паэт праводзіў амаль штовечар. І перад высокаю красою, увесь, зачараваны ёй, скланіўся я душой маёй, натхнённай, радаснай такою, а ў сэрцы хораша было, там запалілася цяпло. Нельга забываць і пра хваробу Максіма, пра што, відаць, ведалі ў доме Какуевых. Маці Ані, Таццяна Рафаілаўна, пільна сачыла за развіццём адносінаў яе дачкі з Максімам. І чым больш сімпатыі юнака да Ані станавіліся відавочнымі, тым з большай настойлівасцю яна ўмешвалася ў іх пачуцці. Але мы ведаем, што гісторыя гэтае кахання, захаплення не мела працягу. Так, справа ў тым, што Ганна, відаць, сімпатызавала Максіму, але пэўна, што ў яго быў супернік, таксама ліцэйскі гімназіст Ян Лілею, за якога ў 1914 годзе Ганна сапраўды выйшла замуж, і гэта сталася прычынай такой вялікай душэўнай драмы Максіма, водгукі чаго мы знаходзім у апавяданні Марына, якое было надрукавана ў 1914 годзе у нашай Ніве. Вы чулі? Ганна Рафаілаўна выходзіць замуж за Яна. Шлюб прызначаны на заўтра.
Толькі чаму ж гэта ўночы глыбокія, даўшы спачынак стамлёным вачам, я шапчу цераз сны адзінокія: Аня моя, нікаму не аддам. Чаму Ганна ўсё ж такі вырашыла аддаць сваё сэрца сябру Максиму Богдановичу? Цяжка зазірнуць у сэрца іншага чалавека. Напэўна, можа быць, яе сэрца і недзе вагалася паміж Янам і Максімам. Прыйшлося ўвасобіць гэта каханне ў высокіх вершах, якія цяпер нас з вамі саграваюць таксама, з'яўляюцца скарбам беларускага чытача і беларускай літаратуры. Гэта можа быць той найвышэйшы нябёсны шлюб, які адбыўся паміж гэтымі героямі колішняга жыцця яраслаўскага. Максим Богданович плакаў. Сведкамі яго перажыванняў заставаліся творы ды сама Аня. Да самай сваёй смерці яна зберагала вянок як кнігу і як вянок іх светлых пачуццяў. Мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Чаму ж нядобры час прынёс мне доўгае расстанне з вамі? Я пабляднеў ад горкіх слёз, і трэлет пачаў словамі: мне доўгае расстанне з вамі чарней ад вашых чорных кос. Замест вучобы ў Пецярбургскім універсітэце, куды Богданович меўся паступаць, Яраслаўскі юрыдычны ліцэй стаў ягонай наступнай альма-матэр. Максім зусім не збіраўся станавіцца пракурорам або суддзёй. Аднак рашэнне прыняў за яго бацька, Адам Ягоравіч. Жыццё ішло далей, і жыццё прыносіла Максіму яшчэ новыя сустрэчы. У літаратурным музеі Максіма Богдановича зберагаецца рукапісны сшытак вершаў «Зеляня», прысвечаны Нюце Гапанович. З ёю Максім меў вельмі прыязныя і шчырыя адносіны. Нюта была стрыечнай сястрой паэта і жыла ў Ніжнім Новгарадзе. Яе вытанчанаму густу Максім давяраў. Ён неаднойчы чытаў ёй свае вершы і адмыслова для яе нават зрабіў пераклад некаторых твораў на рускую мову. Вядома біёграфам і вядома з вершаў Максіма Богдановича, што было яшчэ некалькі музаў у Максіма у творчасці. Гэта цалкам натуральна для чулага паэта, які таксама так і мае такое глыбокае, чулае, любячае сэрца, але нешчасліва заканчваюцца яго сустрэчы з любымі дзяўчынамі, з музамі ягонымі. Ці былі ў Максіма іншыя музы? Якую гісторыю кахання пакінуў на старонках свайго крымскага дзённіка Максім Богданович? Пра гэта вы дазнаецеся ў наступнай перадачы «Лабірынты».